Вітаю вас, гэта беларусацэнтрычны праект пара. Беларусь не застанецца выспай стабільнасці. Кожны чалавек, хто мае галаву на плячах, гэта разумее. Напрыклад, Украіна пачне аперацыю па Крыме і зменіцца вся канфігурацыя карэнным чынам. Але сёння нічога нельга спрагназаваць на 100%. Таму мы гутарым з рознымі узважанымі аналітыкамі, якія ў тым ліку абапіраюцца на гістарычны досвед. І ў гэтым відэа прагучаць два базавыя сцэнары ад гісторыка, аналітыка Яўгена Красуліна. Адзін сцэнар катастрафічны, другі лепшы. Таксама я хачу пагутарыць, а да якіх сцэнароў рыхтуецца Лукашенка. Ён жа агучвае дзе-якія рэчы, публічна агучвае свае страхі. Лукашенка публічна кажа пра тыя ж самыя рэчы, пра якія мы гаворым часам у нашых відэа. Пра ягонае здароўе і пра грошы. Здавалася б, ты ўжо старая калода. Ну, якія табе грошы? Ну, вы дзесяцігоддзямі кралі. Не, ён все адно падымае гэтую тэму. Можа быць, мае рацыю аналітык Сергей Бульба, калі агучвае інфармацыю, што Расія ўзяла пад кантроль капітала Лукашэнкі, што яны маюць такім чынам на яго лейцы, што Лукашенка все гэта можа страціць. Таму яго гэта хвалюе. Так ці інакш, на зрэжысаваных сустрэчах з ябацькамі, там людзі, канешне, все як на падбор, ён кажа пра здароўе и про гроши. Выработали программу. Прежде всего надо показать, что президент обворовал всех. Но я просто, пожалуйста, заберите. Заберите мои деньги. Говорят, в Эмиратах еще. Заберите. Вор не проходит, значит, здоровье. Умирает. Ну, меня хоронит уже лет 25 точно. Вы ж помните, все умрет, умрет, умрет. У Бога прошу одного, чтобы и дальше так было, со здоровьем. Я не говорю, что идеально. Ну, иногда прихрамываю, нога болит. Не могут мне сустав отремонтировать. Ну, я думаю, для президента это не так страшно. Где не пройдешь, там проедешь. Ну, навошта Лукашенко падымае гэтае пытанне пра грошы? Публічна, у межах сваёй так званай выбарчай кампаніі. А таму, што пралічвае для сябе ў будучым сцэнары. А сцэнары такія, што канфігурацыя рэзка можа змяніцца, трэба будзе ўцякаць, патрэбныя капіталы для добрага жыцця за мяжой, каб яшчэ спрабаваць уплываць на Беларусь. Таму яму патрэбныя грошы, патрэбныя гэты дзесяткі накрадзеных мільярдаў, патрэбна яшчэ штосьці паспець загрэбчы на гэты сцэнар. А сцэнар вельмі імаверны. Мы ўжо апісвалі, і сёння я прыгадваў варыянт сюрпрызаў ад узброеных сілаў Украіны. Тады Путін просіць Лукашенку все, уводь свае войскі, саюзнік. Ну і тады все, беларускія афіцеры, жаўнеры, ну ці лукашэнкаўскіх правільна называць, будуць стаяць перад сур'ёзным выбарам. Альбо Афганістан памножаны на 20, альбо падумаць пра незалежнасць, пра барацьбу за Беларусь. Такая можа скласціся сітуацыя, і Лукашенка гэта разумее. Чаму ён падымае пытанне пра здароўе? А гэта вось на больш спрыяльны для яго сцэнар. Ён все ж таки спадзяецца дапетляць да гэтых так званых выбараў у Беларусі. Ну, што пераможа на гэтых выбарах, так, а як там не перамагчы, калі там нічога не лічаць. І што яшчэ пэўную колькасць гадоў ён зможа пасядзець пры ўладзе, калі Расія не пойдзе на відавочную анексію Беларусі. А калі яны будуць рыхтавацца да новых нападаў, ім патрэбны гэты плацдарм, надзейны чалавек у Беларусі. Магчыма, такім яны бачаць Лукашэнку, і ён зможа яшчэ пасядзець, но яму патрэбна ў Беларусі будзе кантраляваць сітуацыю па поўнай праграме, і тут ты не можаш выпасці, не можаш нават аперацыю па замене каленнага сустава зрабіць, таму што это все-таки цяжкая аперацыя для ягонага веку. Not a big deal, як амерыканцы кажуць, калі ты нармальны сярэднестатыстычны здаровы чалавек, але кожны ведае, што Лукашенка гэта праблема ў яго са здароўем вельмі сур'ёзная, но то знікае, то з'яўляецца, сляды ад катэтараў, галава перыядычна трасецца, чуткі, значыцца, пра дыябет у кепскай ступені. Дарэчы, у яго ёсць дыябет, ён гэта сам прызнае, і што гэта все пагоршылася. Чуткі пра анкалогію мы не ведаем дакладна. Это все чуткі. Тым не менш, усе ведаюць. Усе ведаюць, што Лукашенка гэта мае праблемы са здароўем, і гэты фактор можа ў прынцыпе спрацаваць у кожны момант. І тады ні выбараў, тады нічога, тады канец Лукашэнку, таму што гэта прырода чалавека, якой бы не была медыцына.
Ну і а пра тое, што Лукашэнкі гэта крадуны, это я думаю, што нават самыя зацятыя яе бацькі гэта разумеюць і не будуць гэта аспрэчваць. Ну а што, калі тыя сцэнары, якія апісваю ў нашых відэа, якія былі б добрымі для нас, так? Калі б яны сунуліся ва ўкраіну, атрымалі адлуп, калі б это ўзбуджэнне ў грамадстве выклікала шансы для Беларусі, што калі гэта ўсё не рэалізуецца? Ну, выйшла ў нас на рацыі гутарка з аналітыкам, гісторыкам Яўгенам Красуліным. Ён апісвае на гэты выпадак два базавыя сцэнары, паслухайце, калі ласка. І зноўку, калі казаць там, што у выпадку варвання з тэрыторыі Беларусі ў Украіну тэрыторыя Беларусі зробіцца аб'ектам баявых дзеянняў і месцам баявых дзеянняў, тут зноўку варта улічваць і тое, што ёсць іншыя кірункі, на якія таксама указвае і Пуцін, і указвае Лукашенко, як імаверныя кірункі іхняй наступнай агрэсіі, дзе больш зручныя шляхі зносінаў, дзе няма такіх перашкодаў, як вялікія рэкі і балоты палескія і непраходныя лясы. Гэта захад, заходні кірунак, зноўку, колькі тут пагрозаў гучала, мы ўсе цудоўна памятаем. І гэта, уласна кажучы, вось гэта паставіць Беларусь у куды больш небяспечную пазіцыю. І кіне Беларусь у эпіцэнтр куды больш глобальнага і небяспечнага канфлікту. І, адпаведна, іншая справа, што вырашэнне гэтай праблемы патрабуе радыкальных крокаў, у тым ліку удзел, напрыклад, натаўскіх войскаў у вайне з Расіяй. Зразумела, што вось гэта ставіць адразу канфлікт на іншы прыступак. Гэта адразу можна казаць пра глобальны канфлікт, як вы заўважылі, з прымяненнем ядравай зброі, з катастрафічнымі наступствамі для Беларусі, бо, безумоўна, зноўку яна будзе у эпіцэнтры гэтага канфлікту, як проста бліжэйшы плацдарм да еўрапейскай тэрыторыі. І тады, канешне, будзе ўсё, скажем так, малапрадказальна і неўтульна. Гэтага, безумоўна, усе жадаюць пазбегнуць. Адсюль вось гэтая прага куды-небудзь гэта прыхаваць для будучых пакаленняў. Хай яны вырашаюць. Вось калі будзе замірэнне пры такіх умовах, па такой мадэлі, для Беларусі, канешне, Беларусь, безумоўна, застаецца ў арбіце Расіі, застаецца плацдармам для далейшай агрэсіі, і у выніку эпіцэнтр, цэль для, у тым ліку, ядравай зброі, паколькі, зноўку, можа і няма гэтай тактычнай зброі, но распавядаюць. А калі распавядаеце, тады атрымаеце. І гэта ўсё кепска. Іншы варыянт, калі, напрыклад, заходняя дапамога, заходняя зброя, тое ж актыўнае прымяненне F-16, якія нарэшце паступілі, хоць і не ў вялікім аб'ёме ва ўкраіну, но абяцаюць, што будуць нарошчваць пастаўкі. Гэта зменіць сітуацыю, бо гэта дазволіць змагацца і супраць расійскіх СПА, і супраць расійскай авіяцыі, наносіць удары па лагістычных цэнтрах. Гэта істотна можа паўплываць на сітуацыю. І тады ўжо замірэнне будзе на іншых падмурках, тады можа ісці гаворка пра капітуляцыю Расіі, вывад сваіх войскаў з тэрыторыі Украіны, і тады можна будзе дыктаваць ужо умовы Расіі, што яна не толькі не лезе ў Украіну, але не лезе ў Беларусь. Вось задача, каб мы былі падрыхтаванымі да такога сцэнару замірэння, гэта, каб цяпер беларускія палітыкі на Захадзе даносілі вось гэтую ідэю, простую, немудрагелістую, но трэба, каб яе праштурхнулі. Тое, што без Беларусі ніякай сістэмы бяспекі ва ўсходняй Еўропе не будзе. Вось гэта больш аптымістычны для нас сцэнар, калі Расія церпіць паразу на тэрыторыі Украіны, тады можна пазбегнуць вось гэтага глобальнага канфлікту. Па меншай меры пазбегнуць Беларусі ў эпіцэнтры гэтага. Ну і, канешне, варыянт так званага замірэння па ўкраіне вельмі кепскі для нас варыянт. Ці не захочуць расейцы, каб паказаць перамогу, анексаваць, вось так з помпай анексаваць Беларусь. Праўда, хутчэй за ўсё не захочуць. Беларусь все адно не страціць, скажем так,
суб'ектнасць у перспектыве все адно будзе незалежнай дзяржавай. А по-другое, ну просто у варыянце гэтага замірэння Россия, вот это расійскі пуцінскі рэжым, ён не зможа існаваць паводле навукі. Ім абавязкова патрэбная будзе новая агрэсія. 2-3 гады, можа быць 5 год, і яны папруць праз Беларусь зноўку, і тут ужо нам дастанецца па поўнай праграме. І ад маскалёў, і ад НАТО, і будзе апакаліпсіс. Таму для нас лепшы варыянт, канешне. Калі б зараз, ужо зараз пачалося, каб украінцы перамагалі мир на выгодных умовах, так? Перамога Украины. Вот это для нас просто паратунак. Варыянт стагнации, варыянт, на які Лукашенко разлічвае, что все зацягваецца, ну для нас это просто абернецца катастрофай, вось і все. Таму сёння, ну і шансы ёсць таксама. Выбары ў Злучаных Штатах, канфігурацыя цалкам можа з'явіцца, сюрпрызы ад узброеных сіл Украіны. Шансы, канешне, ёсць. Ну і нам трэба пільна сачыць. Беларусь як ніколі стала глобалізаванай дзяржавай, краінай з-за вайны. Нам трэба сачыць за краінамі вось і зла. Так? А што там у Іране адбываецца? Збіраюцца нападаць. Можа быць, мы это відэа выпускаем, а ўжо адбыўся чарговая спроба нападу на Ізраіль. За Турцыяй, за нібыта нейтральнай Турцыяй, нават за часам Другой сусветнай вайны былі нейтральныя. Ужо таксама Эрдаган страшыць Ізраіль, што я там супраць вас мілітарную аперацыю правяду. Нам трэба сачыць, слухайце, нават за еўрапейскімі пэўнымі дзяржавамі. Угоршчына, Славакія, падчас Другой сусветнай яны былі на такім сабе баку, так? Ну, з нацыстамі разам. І зараз яны сябе дзіўным чынам паводзяць. Нам трэба сачыць, канешне, за Кітаем. Кітай – это просто лакаматыў этой восі зла. Все это наратывы про тое, што ім толькі эканоміка важная. Ды это галоўнае зло Кітай. Расія іх падвяла, так? Непадрыхтаваны напад на Украіну, і вось гэтая вось зла саслабла, паказалі там сваю слабую жыццядзейнасць для вырашэння вельмі сур'ёзных задачаў. Ну, на жаль, бачыце, як сябе заходні свет павёў. Даюць восі зла наступныя шансы. Нікарагуа, якая вельмі далёка, Венесуэла, якая вельмі павязаная з Беларусю, як не дзіўна. Так, дыктатар Мадура, праблемы там у яго пэўныя. Правялі выбары, напісалі 51%, нейкія там пратэсты. Дарэчы, Яўген Красулін тлумачыць, чаму Венесуэла важная для Беларусь, чаму за працэсамі там нам важна сачыць, можа быць эфект даміно. Калі б Беларусь існавала сферычна ў вакууме, канечне, ёй было б абсалютна пофіг на тое, што адбываецца ў Венесуэле. Но увесь свет цяпер настолькі шчыльна ўзаемна звязаны, што мы не можам сабе дазволіць такую раскошу, як не звяртаць увагу на тое, што адбываецца на Блізкім Усходзе, ва ўсходняй Азіі, у Ціхаакіянскім рэгіёне, у Цэнтральнай Афрыцы і ў Венесуэле таксама. Тым больш, што Венесуэла з'яўляецца элементам таго, што цяпер модна, усё больш модна называць новай восью зла, куды ўваходзіць Расія, Іран, Кітай, зноўку туды ж прыпісваюць звычайна, вось Венесуэла. Гэта ж такая класічная кампанія кепскіх хлопцаў. І калі з гэтай кампаніі адзін элементик, адно звяно выпадзе, тая ж Венесуэла з рэжымам Мадура, тады гэта пакажа унутраную слабасць гэтай восі, тое, што гэтая вось ніяк не можа дапусціць. Вось у 2020 годзе гэтая вось мела рызыку згубіць Беларусь. Таму Путін, ён, безумоўна, тое, што ён казаў, што акажа ўсю дапамогу Лукашэнцы, гэта тут ён не хлусіў ні разу. Для Путіна згубіць Лукашэнку гэта страшна. Гэта аслабіць сабе, гэта аслабіць вось гэтую самую вось зла, над пабудовай і ўмацаваннем якой ён так актыўна працуе. І калі вяртацца да Венесуэлы, для Путіна, для Кітая, для Ірана, для рэжыма Лукашэнкі у тым ліку згубіць такі рэсурс, як рэжым таварыша Мадура, гэта недапушчальна. Так што, канечне, рэжым Мадура вельмі істотны для гэтай восі зла. Калі ён выпадзе, гэта будзе удар па ўсіх астатніх ейных элементах. У тым ліку і па рэжыме Лукашэнкі ў Беларусі, ну і па рэжыму Пуціна ў Маскве.
Ну і мы пралічваем сцэнары для сябе. Лукашенко пралічвае сцэнары, вельмі трывожыцца. Я, канешне, спадзяюся, што жнівень, верасень, кастрычнік традыцыйна кепскія месяцы для Расійскай Федэрацыі, ёсць шансы на дэстабілізацыю. Я спадзяюся на ўзброеныя сілы ўкраіны, што яны пакажуць, што такое сапраўдныя нечаканыя манеўры, як на Харкаўшчыне ў 22-м годзе, як бы тую аперацыю не крытыкавалі. Жадаю ім усяго найлепшага, поспехаў, чакаю з заміраннем сэрца. Спадзяюся на выбары ў Злучаных Штатах. Шчыра скажу, з 22-го года спадзяваўся. Разумеў, што сённяшнія ўлады, што яны ні на што сур'ёзнае не спадобяцца. А вось новы рашучы прэзідэнт гэты зможа. Прынамсі будуць шансы. І ўвогуле я лічу, што шансы будуць, таму сочым за падзеямі.